Алена Любашэўская, горад Барысаў, Мінская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Тарас Бульба. Пераклад на беларускую мову Валянціна Рабкевіча. Тарас быў адзін з ліку карэнных старых палкоўнікаў. Ён увесь быў створаны для ратнага непакою і вызначаўся грубую праматою свайго нораву. Тады ўплыў Польшчы пачынаў ужо выяўляцца на рускім дваранстве. Многія пераймалі ўжо польскія звычаі, заводзілі раскошу, шматлікую дворню, сокалаў, лоўчых, балі, двары. Тарасу было гэта не да душы. Ён любіў простае жыццё казакоў і перасварыўся з тымі сваімі таварышчамі, якія хіліліся ў варшаўскі бок, называючы іх халопамі польскіх паноў. Заўсёды неўгамонны, ён лічыў сябе законным абаронцам праваслаўя.